тебе не высоко? Нет, нормально, нормально.
Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, интенциях этой святой мши молимся за у интенції кола Руженцового оружия Маті Божої сутяшення. Дякую Богу Всемогутному за дар Руженцових колов у нашій парафії, інших групах молитовних, які шмат роблять головного, що є головне для кожної супольності релігійної, це молитва. Самое найголовніше – это молитва, это наше єднання з Богом. И не только наше, але поєднати з Богом чоловіцтво. Так само з подякою за 40 років суженського життя, об дарах Духа Святого здоров'я, потрібних ласкав для Антона і Кристини, Божого благословення, опіки Божої Матері і Святого Юзефа. Нехай, довіряючи Божому провіду, і виховуючи в собі дух ахвярності, вони славять Створителя і мкнуться до досконалості у Христі. І, наслідуючи цноти святої сім'ї, досягнуть вічної радості у небесному домі. І тут віншую вас, пані Антоні, пані Кристина, вас там віншую так само. По телевизору, правда, не можете быть тут. И нехай Боженька даст вам здоровья, как худшей выздоровели и вернулись в костел. Так само тут были. Віншую. Божого благословения, заступница Найсвятейшей Панны Марии, худшейшего выздоровления для Людмилы, даров Духа Святого для урачов и добрый заход операции. Молимся про володарство Божие для Эвелины, Эдварда, Михалины, Миколая Габрусь, Никодима, Алимы, Викентия, Ганны, Чеслава, Анатолия Горелик, для Стефании Рослик и всех померлой семьи Рослик, для Ивана Францкевича 5 годов после смерти. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолись. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі спокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Ой же всемогутный, Пане Сыне, одинородный,
Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, я я грешна себе грехи свету, смилуйся над нами. я грешна себе грехи свету, Прими моление наше, яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым в хвале Бога Отца. Аминь. молимся. Всемогутный, вечный Боже, наученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни в наших сердцах Дух Твоего сыновства, каб мы могли отрымать обещанную спадщину праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читание книги «Мудрости Соломона». Ночь вызволения была предвещена айцам нашим, каб яны подпадёрыліся, твердо ведаючы, яким обяцаниям поверили. Народ Твой чакаў выратавання справядлівых і згубы сваіх ворагаў. Бо праз пакаранне нашых праціўнікаў Ты паклікаў і праславіў нас. Праведныя дзеці добрых патаемна прыносілі ахвяры і ў згодзе ўстанавілі боскі закон, каб святыя аднолькава саўдзельнічалі ў тым самым дабры і небяспецы. І яны пачалі ўжо спяваць гімны айцоў. Гэта Слова Божае. Szczęśliwy naród, jaki Pan sobie wybrał. Szczęśliwy naród, jaki Pan sobie wybrał. Радуйте Пану справедливая, праведным належить хвалить Его. Szczęśliwy naród Bogom, jakogo jest Pan, naród, jaki On wybrał sobie u spadщину. Szczęśliwy naród, jaki Pan sobie wybrał. Ось вока Pana nad tymi, kto Jego boится, nad tymi, kto сподяется на Его милосердность, каб Он душу их уратовал от смерти и накормил их у час голоду. Szczęśliwy naród, jaki Pan sobie wybrał. Dusza nasza czekaje Pana, i On nasza допомога i obrona. Milosierność Twoja, Panie, niechaj będzie nad nami, bo my na Ciebie spodziewamy. Szczęśliwy naród, jaki Pan sobie wybrał. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым.
Праз яе старэйшыя атрымалі сведчанне. Дзякуючы веры пакліканы Абрагам паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. Дзякуючы веры ён пасяліўся на абяцанай зямлі, як на чужыне, жывучы ў шатрах з Ісаакам і Якубам, сунаследнікамі таго самага абяцання. Бо ён чакаў горада, закладзенага на моцным падмурку, дойлідам і будаўніком якога ёсць Бог. Дзякуючы веры і бясплодная Сара, насуперак старому ўзросту, атрымала сілу, каб зачаць патомства, паколькі лічыла вартым даверу таго, хто даў абяцанне. Таму ад аднаго чалавека, і гэта ад адмярцвелага, нарадзілася так шмат, як зорак нябесных і незлічоных пясчынак на беразе мора. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чувайте, будьте готовые, бо Сын Чоловічий прийде в тую годину, коли вы не думаете. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай стегны ваши будуть подперязанные, и светочи запаленные, а вы подобные до людей, якія чекають вертання свайго гаспадара з вяселля, каб калі прыйдзе і пастукаецца, адразу адчыніць яму. Шчаслівыя тыя слугі, якіх гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падпярэжацца і пасадзіць іх, і, падышоўшы, пачне служыць ім. І калі ў другую варту і ў трэцюю варту прыйдзе і знойдзе іх так, то шчаслівыя яны». Езус сказаў сваім вучням: «Ведайце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы ўварвацца ў дом свой. Будьце ж і вы гатовыя, бо ў гадзіну, аб якой не думаеце, прыйдзе Сын Чалавечы». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядьце, калі ласка. Святы Павел Апостол стал да габрэяў вельмі добра характарызуе тэрміналогію, што такое вера. Вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Доказ таго, чаго мы не бачым. Зарука таго, на што мы спадзяемся. Гэта зарука, можам сказаць, вялікая надзея, вялікае заручэнне ўсяго гэтаму, што сапраўды станецца так. Што сапраўды станецца так. Сапраўды станецца, у што мы верым. І доказ таго, чаго мы не бачым. Вера таксама дапамагае нам зразумець Бога. Бо мы Богу верым. Богу праз Езуса Христа. Христос сказаў: «У Бога верыце, Богу верыце і ў мяне верце». Мы бачылі Езуса Христа, бачылі нашыя продкі, што быў Христос. Христос – гэта асоба не толькі
понад гістарычная ці нейкая міфічная, гэта не міфічная асоба. Гэта асоба гістарычная. Христос быў у гісторыі. Пра гэта ёсць сведчанні. Тое самае, як мы верым, што ў гісторыі жылі пэўныя людзі, і іх няма, але ёсць сведчанні, што яны жылі. Нават няма іх целаў, нават невядома, дзе яны пахаваныя, нават невядома што, але мы ведаем, што ў гісторыі было запісана так, а не іначай. Мы ведаем у гісторыі, што вось было тут у нашым горадзе такое і такое. Есть пэўныя памяткі гэтай гісторыі, якія захаваліся да сённяшняга дня. Памяткі гісторыі, якія захаваліся. Таксама з часоў Езуса Хрыста ёсць памяткі, якія захаваліся. Ёсць Евангелие, якое мы чытаем, Слово Божие, якое мы чытаем, у якое мы верым. Дарагія браты і сёстры, до конца 19 веку пры пытанні не было ніколі, чи быў Христос, чи не было Христа, гістарычнасці Христа. Пытанне было вельмі ясна для кожнага чалавека, але гэтаму свету і ворагу збаўлення роду чалавечага трэба было даказаць, што Христа не было, што мы верым у пустату. Поэтому адбылося вось з французскай рэвалюцыі асаблівым чынам гэта такая бестыяльскія адносіны да веры, увогуле, да ўсяго святога, як мы гаворым. Усё нішчылася. І самае дзіўнае, самае цікавае, што тады паўсталі культы, культ нанова адрадзіўся культ язычніцкі. Таксама, калі мы глядзім на бальшавіцкую рэвалюцыю, калі нішчылі ўсё, што навокал нішчыцца, то есть у пустату чалавека не гналі, зрабілі культ асобы, зрабілі культ чалавека. І да гэтага чалавека прыпісалі пэўную ідэалогію, і гэта ідэалогія павінна была замяніць веру ў Езуса Христа, веру Божую. Але тое, што чалавечае, як мы ведаем, заўсёды часовае, і яно, напэўна, знікае. Дарагія браты і сёстры, пагэтаму чалавецтва заўсёды стараецца пад узнеяннем дэманічных сіл схіліць чалавека да веры ў пустату, у чалавека, які збавіць не можа. Мы ведаем такую цікавую гісторыю, якая таксама запісана, якая адбылася з Напалеонам, калі да яго прыйшоў чалавек, ведаючы, што Напалеон даволі магутная была асоба у гэтым свеце, і гаворыць: табе ўсяго толькі не хапае пэўнай ідэалогіі, пэўнай веры. Я магу табе сканструіраваць гэтую веру, зрабіць гэту веру. Но гэты чалавек троху быў мудрэйшы. І ён сказаў: ну добра, сканструіруй, але цябе трэба забіць, але ты павінен потом уваскрэснуць. Не забудзьце пра гэта. Тады ты можаш сканструіраваць нешта такое моцнае, которое чалавецтва поверить. Поэтому, дорогие браты и сестры, мы повинны зразумець той факт, что у веры нашей кто перед нами? Перед нами Иисус Христос, які уваскрос, і гэта галоўнае в нашай веры, і гэтаму сведкамі, як кажуць, апосталы былі вучні апосталаў, много было гэтаму сведкамі воскресенню Христа. Але бачым, што людзі, якія нават бачылі ў воскресенне, як тыя салдаты рымскія, але яны не поверылі. Іхнюю веру замясцілі тыя сярэбранікі, якія далі арцыкаплане жыдоўскія. Поэтому, паважаныя, мы бачым, што чалавек гэта не толькі калі ўбачыць Бога, убачыць суд Божий, то адразу схільны да веры. Не. Чалавек нават бачачы Божий суд не схільны да веры. Вера – гэта Божая ласка, якая дадзена нам звыш. Божая ласка. Поэтому і ёсць галоўная праўда нашай веры, Божая ласка для збаўлення неабходная. Вера – гэта Божая ласка.
якая уліта ў нашае сэрцы, і якую мы з малітвамі сваімі уліваем у сэрцы нашых дзяцей, бо ведаючы, што дзякуючы веры чалавецтва будзе жыць. Бог самы вялікі педагог. Калі мы чытаем сённяшняе Евангелие, мы бачым Божую педагогію, якая распасціраецца над чалавецтвам. Мы ведаем, паважаныя дарагія браты і сёстры, пра дзяцей добра і ведаем, што калі пакідаем дзяцей адных, мы ведаем, што яны могуць натварыць рознага. Поэтому іх папярэджваем, што вось, калі што станецца, получыш, будзеш пакараны. Вот, калі што станецца, будзеш пакараны. Мы ведаем, што дзеці могуць не стрымацца, ведаем, што не стрымацца, ну і зрабіць нейкую, паводле нас, шкоду адзін аднаму. Але мы таксама ведаем, што дзеці ёсць дзеці. Яны все равно здадуць адзін аднаго маме ці тату. Все равно раскажуць, падзеляцца, што было, і як было, як адбылося. Могуць яшчэ дарысаваць чуть-чуть, але большасці не дарысуюць, яны скажуць так, як было. Поэтому никуда не денешься ад вось гэтага абяцання мамы ці таты, калі мама ці тата вернецца, да? Никуда не денешься. Калі вёў сябе добра, ну, адпаведна, будзе ўсё добра. А калі вёў сябе дрэнна, ну, адпаведна, згодна з тым, што мама сказала, ці тата сказаў, то і адбудзецца. Паглядзіце, перакіньце, чалавек, будучы дзіця, ён мае пэўныя сілы, пэўныя магчымасці, але шмат залежыць ад бацькоў. Але калі чалавек становіцца дарослы, мае таксама іншыя сілы, іншыя магчымасці, менш залежыць ад другого чалавека, ад бацькоў. І тут прыходзіць, як кажуць, у свядомасць чалавека Бог, які гаворыць чалавеку, глядзі, калі ты утворыш, парушаючы Божыя прыказанні, будзе дрэнна табе. Будзе дрэнна табе, проста будзе дрэнна. Але каб мы зразумелі, бо сённяшняе чытанне, якое я прачытаў, это так званае скарочанае было, а калі мы чытаем даўжэйшае Евангелие, даўжэйшую урывак, які сёння касцёл дае, там яшчэ ёсць такая прыпавесць пра эканома вернага і разумнага, якога гаспадар паставіў над слугамі сваімі раздаваць ім свой час меру хлеба. Пра эканома. Але той эканом пачаў піць, упівацца і пачаў сваімі слугамі усякае тварыць, хоць ён быў амаль такі ж самы, як гэтыя слугі, то есть меў такое самае адносіны, што тычыцца гаспадара, быў залежным ад гаспадара, то есть не быў нейкім панам асаблівым, але быў залежным ад гаспадара. І мы калі заўважым тут две прычыны, две лініі, якія ёсць у гэтай прыпавесці Хрыста, дзе Христос гаворыць, што вось пачаў псаваць сабе здароўе праз п'янства і так далее і таму падобнае. І пры гэтым грашыць пачаў сам. То есть было фізічна, пачаў дрэнна рабіць сабе. І духоўна пачаў дрэнна рабіць. І робячы дрэнна сабе псіхічна і фізічна і духоўна, гэты чалавек пачаў дрэнна рабіць другому чалавеку. Дрэнна. Вось. Божая педагогія якраз састаіць у тым, у чалавецтву, што запабегчы, то есть папярэдзіць чалавека, папярэдзіць паводзіны чалавека. Калі чалавек хоча жыць у адносінах з другім чалавекам добра, ён павінен аднесціся да сябе добра. І гэта ва ўсім, паважаныя браты і сёстры, адносіцца, ва ўсім абсалютна. Мы павінны устрымоўваць сябе ад усялякіх эмоцый і не дапамагаць нашым эмоцыям развівацца, не дапамагаць развівацца праз нейкія ўздзеянні ці характара фізічнага, ці характара псіхалагічнага. Не дапамагаць. Поэтому Бог папярэджвае чалавека аб, можам сам сказаць так, аб здароўі самого сябе. Мы маем свабоду, свабодную волю, мы маем, дарагія, але мы павінны
не павінны свавольнічаць, то есть гэтую волю выкарыстоўваць так, як захочам. Поэтому ёсць так званыя Божыя наказы, ёсць правіла веры нашай, правіла, якія заключаюцца не толькі ў духоўных адносінах з Богом. Бо я сёння на пачатку імшы падзякаваў групам, якія моляцца. Гэта нашыя духоўныя адносіны з Богом. Гэта вельмі важна, духоўныя адносіны з Богом. Але таксама ад гэтых духоўных адносін залежаць вельмі моцна, ёсць у гармоніі нашыя фізічныя адносіны і з Богом, і з чалавекам, і з сабою асабіста. Поэтому бачым, вымер веры гэта не толькі нейкі духоўны, што мы гаворым, у нас часамі можна пачуць, вера унутры знаходзіцца. Не, дарагія браты і сёстры, так, яна знаходзіцца унутры, але мы павінны і не толькі маем права, але абавязаны дэманстраваць нашу веру знешне, а дэманстрацыя веры выліваецца ў нашых паводзінах, у пэўных знаках, у пэўных адносінах да Бога, то есть праз малітву, праз тое, што мы прыходзім да касцёла, праз сакраманты, але таксама, дарагія браты і сёстры, праз адносіны і да сябе, да Бога, але таксама і да бліжняга. Поэтому ёсць Божыя прыказанні, Божыя наказы, якія дапамагаюць нам зразумець лепей і глыбей, ад чаго мы павінны стрымвацца. Мы не можам сказаць, што мы не ведаем, але есть такі залатое правіла, якое гучыць праз Езуса Хрыста, якое гучыць так: не рабі другому тое, чаго не хочаш, каб табе рабілі. Залатое правіла. Не рабі другому тое, чаго не хочаш, каб табе рабілі. Калі мы гаворым, што вось мы спакойна можам пакрыўдзіць другога чалавека, але не любім, калі нас хто крыўдзіць. Мы спакойна можам паразмаўляць пра другога чалавека, але не любім, калі праз нас хтосьці штосьці гаворыць. І так далей, дарагія браты і сёстры. Поэтому мы павінны зразумець пра у чым сэнс нашай веры, што гэта вялікая Божая педагогія для нас, якія ідзём па шляху да збаўлення, якія ідзём па шляху да нябеснага валадарства, да якога скіроўвае нас Христос, што гэта нябеснае валадарства ёсць сёння сярод нас і ў нас. А гэтае валадарства нябеснае ёсць у Езусе Хрысце. І гэтаму прыклады, як прыклад жыццё многіх святых, якія зышлі і якія жылі згодна з вераю, якія жылі згодна з Божымі прыказаннямі, стараліся, па крайней мере, не то, што яны нешта дзе-то не памыляліся. Яны памыляліся, дзеля гэтага і сакрамент споведзі, але ў сакраменце споведзі есть адна з умоваў пастанаўлення паправіцца. Не тое, што ай, Боженька, ну видишь, я грэшны, я слабы, ну і далей такім буду. Але зрабіць такую пастанову, што я буду старацца паправіцца, ну, па крайней меры, калі прыйдзе магчымасць спакусы і магчымасць саграшыць, я магу раз, другі раз, ці трэці раз супрацьстаяць гэтай спакусе і не ўчыніць гэта. Ну, можа, чацвёрты раз упаду. Но это не значит, что ксёндз навучыў, што чацвёрты раз і кажу, гэта самы можна падаць. Не, гэта я образна, дзе часамі гаворыць так, ну, Христос гаворыць, калі табе ударылі ў шчаку, падстаў другую. А калі, говорить, у другую ударили, ну, там нічога не написано, што далей падстаўляць, абараняцца трэба нейкім чынам. Но я гэтага не вучу, што раз, другі раз, трэці, а чацвёрты раз ужо ўсё, ксёндз гаварыў, што, ну, там, чацвёрты раз паехалі. Не паважаныя, это образна, але, ну, насколькі можа чалавек павінен трымацца заўсёды у сваіх пастанаўленнях пасля споведзі, гэта важна. І важна гэта пра ўсё памятаць. Я ўжо ўзгадаў, што жыццё святых гэта вялікі прыклад. Поэтому, каб гэты прыклад, карыстацца з гэтага прыклада, бо прыклады нас павучаюць, так гаворыць гісторыя, прыклады нас павучаюць і гаворыць, што ось як не зробіш, бачыш, людзі так не зрабілі, і па гэтаму дрэнна было. Бачыш, людзі так зрабілі, і па гэтаму добра было. Поэтому
трэба жыццё святых пазнаваць. Дзеля гэтага ёсць, і кажуць, гісторыя, дзеля гэтага ёсць ксёнжкі, дзеля гэтага ёсць у нас тое, што мы называем паглыбленне нашай веры. І няхай Пан усемагутны благаслаўляе нас ва ўсім гэтым, бо гэта служыць для нашага добра і добра нашых бліжніх і жыцця нас на гэтым свеце. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Отца всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уселовился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померных, и яко володарству не будет конца. Верую Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял раз пророком. Верую в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. Собранные у імя Иисуса Христа, маем надею, что наши супольные молитвы, якія цяпер узносім до Бога Отца, будуть выслуханыя. Моліся за святого Отца, за епископов и пресбитеров, каб яны вели усіх вызнаўцаў Христа до едности и любови. Тебе просим. Молимся за охрещенных, каб, познаючи Евангелие Христа, яны заўсёды выбирали дорогу Божьих заповедей. Тебе просим. Молимся за тых, кто стал ахвярой несправедливого осуджения, каб яны поверили у перамогу Божьей справедливости. Тебе просим. Молимся за народжаных, каб праз прыгожасць чалавечага кахання яны прославляли Бога за Его дары и за все, да были верные Ему. Тебе просим. Молимся за наши семьи, каб яны жили в спокое и любови. Тебе просим. Молимся за нас, собраных, каля алтара, Пана, каб мы умели распознать в нашем штодзені житті Божию волю и имкнулись ее выполнять. Тебе просим. Прошу Бога Всемогутного за молитовные группы, за ружу Маці Божией суцяшэння, просячы потребных ласк для их сем'яў. Тебе просим. З падзякай за 40 год сужэнскага жыцця просім, молім о дарах Духа Святого, здароўя і патрэбных ласках для Антона і Крысціны, Божага благословлення, опеки Божої Маці Святого Юзефа. Нехай, давяраючы Божому провіду і виховуючи сабе дух ахвярнасці, яны славяць Стварыцеля і імкнуцца да дасканаласці ў Христе і, наследуючы цноты святой сям'і, дасягнуць вечнай радасці ў нябесным доме. Цябе просім.
Божага благословлення, заступніцтва Найсвятейшей Панны Марыі і хутчэйшага выздараўлення для Людмілы, дароў Духа Святого для лекараў і добры зыход аперацыі. Цябе просім. Просім Божага валадарства для Эвеліны, Эдварда, Михаліны, Мікалая, Габрусь, Никодима, Алимы, Викентия, Ганны, Чеслава, Анатолия, Гарелик, для Стефании Рослик и всех померлых семьи Рослик, для Ивана Францкевича. Тебе просим. Святло Духа Святого для тых людей, от кого залежит спынение войнов. Благословление, силы, моцы для людей, якія несправедливо осудженные, несправедливо покрыўджаныя. Святло Духа Святого и моцы уцярпення для людей тяжко хворых, невылечна хворых. Тебе просим. Благословления, силы, моцы, веры, збавления для всех наших ахвярадаўцаў. Тебе просим. Наш добрый Ойче, мы верим, что Ты сучешишь своих детей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах. Дзякуем Табе за гэта, праз Христа Пана нашага. Амен. Хлеб один, и что стает Христовым телом, плену сбожа, что полях взрастало, и вино, что громко в час летний спело, кровью сбожей Сына Бога стало, як той хлеб, что шмат зернятка лучить, кая вяра нас любою злучить, як той келих лучить кропля много, так нас Христе об'єднай для Бога. О, наш пастир весь свой люд звярив молчарні, нас святі дорогой за собою, в свой костел, как не пропали марно, как мы стали им одной семьёю, як той хлеб, что шмат зернятка лучить, кая вяра нас любою злучить, як той келих лучить кропля много, так нас Христе об'єднай для Бога. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный, нехай. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, прими ласкаво дари, якія Ты сам удзяліў касцёлу, і сваёй моцай перамяні іх у сакрамент, які дае нам збаўленне. Праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку.
Panie święty, Ojcze всемогутный, вечный Божа, у Тебе мы живем, рухаемся и снуем, и в нашем земным вандровании завсёды отчуваем Твою добрыню и носим у себе задаток вечного життя. Бо маючи першие дары Духа, праз якого Ти воскресив з мертвих Єзуса, ми сподяємся отримать вечный удел у пасхальной таємниці. Тому з усіми анgelами мы Тебе прославляем, з радостью вскликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный Тот, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной моцей Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно сбираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности з усім костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос у вас крос, и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здійсняць гэтую таямницу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямница веры. Обвершаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ўшэсць, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй.
со святым Юзефом и ее обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усіми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага поєднання принесе всьому свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугою Твоим, папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер, и всіх, хто в ласці Твоей дошов з этого світу, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки и вечные. Памятаючи збавенные заповеди, и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе там и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Супокой. Супокой с тобой. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на
Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только словом, и будь оздоровлена душа моя. Хлеб, який я дам, это тело мое, якое я ахвярую за життя світу. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для меня. Тебе мое сердце покоряется, пред Твоею величию все зменшается. Наши почутти помыляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, Слову Его верить, справа певная. Узкость Твоя вкрытой на крыже была, тут же и человечность, то ена Твоя. Як злочинец на крыже с верой вызнаю, что Ты Бог и человек, звал душу мою. Як домашня раны не доследую, познаю, однак Тебе, Тебе верую. Дай все более верить и надеяться, что любовь моя к Тебе хай же усмоснится. Вспомини смерти Пана нашего, хлеб живый криниця Божого життя. Удяли мне ласки, кам життю Тобі, розумом і духом розважать Тебе. Великане добрый, Пане Єзу мой, обмий душу мою Ты кривой свою. Этой криве кроплям соль на свет обмыть,
Помолимся. Боже наш Ойче, нехай уделу святой коммунии дасть нам збавление и умацує нас у святле Твоей правды праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змагань. Сідайте. Дорогие браты и сестры, у нас на гэтым тыдні наступны парадак. 14 жніўня, чацвер, успамін святога Максіміліяна Марыі Кольбы, прэзбітара і мучаніка. Святая імша ў Столбцах у 19:00. Панядзелак, аўторак і серада, на жаль, тут імшы не будзе. Я мушу ад'ехаць, ксяндза Кірыла таксама нема. І поэтому інтэнцый таксама не было, і запрашаць святара так. Поэтому уже это будние дни потерпим. У чацвер будзе святая імша ў 19:00. Я запрасіў святара. У пятніцу 15 жніўня урачыстасць у небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Святая імша ў Столбцах будзе у 9 і 19:20, вот так вот. Бо ў 18:00 будзе святая імша ў Столбцах. Ой, у Свержні, да. У гэты дзень вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы і павінны устрымлівацца ад выканання неабавязковай працы. Але гэта пятніца, і можна спажываць мясныя стравы. Гэты дзень ёсць такі вялікае свята. І ў гэты дзень ёсць традыцыя асвячаць зёлкі. То есть розныя травы, кветкі, плады, там таксама хто што можа прынесці для асвячэння. Звычайна робяць такія невялічкія букецікі з розных кветак, траў і прыносяць для асвячэння удзячнасці і Богу праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі. 16 жніўня, субота, святога Роха. У нас ёсць капліца ў вёсцы Ацеда святога Роха. Калі ласка, запрашаю. О 16 гадзіне там ёсць святая імша. О 16 гадзіне распачынаецца набажэнства. Мы робім звычайна працэсію праз усю вёску, молімся на святым ружанцы, спяваем песні пра заступніцтва святога Роха, просім заступніцтва для ўсёй нашай парафіі. Асаблівым чынам мы молімся за людзей церпячых на розныя заразныя хваробы, але таксама молімся асаблівым чынам і просім заступніцтва святога Роха за людзей, якія хворыя на анкалагічныя захворванні альбо хваробы рака. Гэта ось такая вельмі цяжкая хвароба, якая сёння так шмат людзей хворых, і мы просім, мы з імі разам, кажуць, салідарныя ў нашых малітвах і просім для іх патрэбных ласк здароўя і добрых лекараў. Это вельмі важна. Поэтому у Столбцах святая імша ў гэты дзень у 9 раніцы і у 19 вечера будет так само. Поэтому на 16:00, кто может поехать у Ацеду, запрашаю. Але это не недельная мша, это про заступництво святого Роха. Недельная, это недельная будет мша. У неделю святая мша, як заўсёды. Але у неделю я прошу, так как 12 числа мы пропускаем, у нас есть ружанец, молитва про заступництво святого Роха. У неделю мы про заступництво святого Фабияна. Поэтому у неделю мы о 10 године прошу ружу святого отца Фабияна прийти, организовать молитву, заступницкую молитву за нашу парафию. Вот яны, и кажуть, будут щитом таким стоять, как
і абараняючы нашыя сем'і пра заступніцтва айца Фабіяна, наш горад, нашу парафію і нашу краіну. Поэтому прошу вас таксама арганізаваць гэтую малітву. У нядзелю у нас імша ў 9 раніцы у Ацэдзе, а ў 16:00 у Жацераве. Остальные не меняются расклады. Арганізоўваецца 10-я ружа пад тытулам святога Яна Паўла II. Яшчэ некалькі чалавек маюць магчымасць уступіць у супольнасць жывога ружанца. У бліжэйшы час запрашаем. Я хочу падзякаваць вам за ваши ахвяраванні, якія вы складаеце так, мы называем на працы пры касцёле. Гэтыя ахвяраванні ідуць на аплату праектна-сметнай дакументацыі, вырабу праектна-сметнай дакументацыі капліцы святога Дамініка, якая калісьці была пры касцёле, старадаўнім касцёле ў Стоўбцах. Мы уже заплатили 26 и 27 тысяч. Ну, яшчэ мне сказали, 1010 трэба будзе заплатіць за гэтыя ўсе праекты. Таксама купили машину цэглы, каштавала 5000 роўна. Машина цэглы для прац, якія мы вядзем там по збудаванню сводаў гэтай капліцы. Там такая вельмі клапатлівая праца. Зрабілі апалубку спецыяльную для свода і зараз выкладваем гэты свод, бо самі ведаеце, які стан гэтых мураў. Даволі дажджы ідуць, гэтыя праекты робяцца вельмі доўга. Хацелася б лепей, хутчэй забяспечыць гэта ўсё, бо сапраўды вельмі тое, што адкапалі, яно вельмі такое чулае, можам сказаць так, вельмі непрыхільнае да надвор'я нашага, асабліва дажджавога надвор'я. Усё зразу, буквально 2-3 дажджа, і ні сляда не астаецца ад таго, што раскапалі. Поэтому пэўныя часткі мы закапалі назад, каб якія не будуць пакуль выкарыстоўвацца гэтай капліцай. Усяго гэтага дзе-то аднавілі, ну і да такіх, да лепшых часоў. Дзякую вам за ваше ахвяраванні, няхай Боженька благаслаўляе. Яшчэ хочу зазначыць, што 31 жніўня у нас гадавіна асвячэння касцёла. Якраз прыпадае ў гэтым годзе святая нядзеля. І ў нашым касцёле мы абыходзім свята гадавіны асвячэння касцёла. Свята гадавіны асвячэння касцёла. Это для нашай парафіі заўсёды 31 жніўня кожнага году, і кажуць, да сканчэння веку. Я запрасіў на гэтае свята апостальскага нунцыя, абяцаў, што прыедзе, калі нічога не зменіцца там такога. Ну і дзякуем Богу. Поэтому таксама ў гэты дзень будзе малітва за дзяцей, за моладзь перад новым навучальным годам і асвячэнне усіх прыладаў, дзённікаў асаблівым чынам, так, каб яны добра карыстацца маглі імі. Хто мае магчымасць заўтра ў панядзелак прыйсці трошачкі дапамагчы тут парадку на тэрыторыі, асабліва мы там троху абрэзалі гэтыя туі нашы, якія вельмі высокія растуць, зрабілі іх акуратнымі, гэтыя галінкі туяў дапамагчы. Тут на час нейкай працы 1,5, калі ласка, будзем вельмі удзячныя. На гэтым аб'явы закончаныя, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Наш Чудотворца, стал
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки і хвали алтара слуху Твоєго айца Фабіяна, заступника Стовпецького, які своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амінь. В часі кожним Матії Божу, Ти душа моя славляй, дні святыя, дорогие, в храме ёй дары складай, приглядися и дивися этой величной красой. Клич пригожа Маті Божу, чистой Пана